Ён пасвяціў сябе ўсяго адраджэнні беларускага народу, належачы да тых нямногіх, што не толькі ўсёй душою аддаліся справе беларускай, але і ўвесь час свой аддавалі ёй. Так пісаў пра Ластоўскага адзін з вядомых дзеячоў беларускага замежжа Янка Станкевіч. Вацлаў Ластоўскі нарадзіўся 8 лістапада 1883 года ў фальварку Калеснікаў, што на Віцебшчыне, у сям'і беззямельнага шляхціча. У 13-гадовым узросце хлопец пакідае малую радзіму і з'язджае спачатку ў Вільню, а потым у Рыгу. Адметна тое, што скончыўшы толькі пачатковую школу і непрацяглы час слухаючы лекцыі ў Петербургскім універсітэце, малады чалавек здолеў праз самаадукацыю здабыць бліскучыя веды ў гуманітарных навуках. У Вільні Вацлаў Ластоўскі актыўна ўдзельнічаў у грамадскім і культурным жыцці колішняй сталіцы Вялікага княства Літоўскага. Стаў адным з ідэолагаў беларускага нацыянальнага руху. З 1909 года ён працаваў рэдакцыйным сакратаром газеты «Наша Ніва». На старонках «Нашай Нівы» друкаваліся публіцыстычныя артыкулы, апавяданні, вершы і самога Ластоўскага, падпісаныя псеўданімамі Юры Верашчака і Власт. Упэўнены ў тым, што абуджэнне народа немагчыма без ведаў пра ўласную гісторыю, Вацлаў Ластоўскі займаўся грунтоўным вывучэннем беларускай мінуўшчыны. Вынікам гэтага стала надрукаваная ў 1910 годзе «Кароткая гісторыя Беларусі». Гісторыя – гэта фундамент, на каторым будуецца жыццё народу. І нам, каб адбудаваць сваё жыццё, трэба пачаць з фундаменту, каб будынак быў моцны, а фундамент у нас важны, гісторыя наша багата. З прадмовы да «Кароткай гісторыі Беларусі» Вацлава Ластоўскага. Вацлаў Ластоўскі – это адраджэнец, палітык, літаратар, гісторык, ідэолаг беларускага нацыяналізму. От ён тыя часы працаваў, калі можна было фармаваць усё на нова, калі быў вельмі папулярны лозунг амерыканскага прэзідэнта Вудра Вільсона аб праве народаў на самавызначэнне. Усе народы, усе супольнасці, каторыя адчувалі сябе народамі, пачыналі адчуваць сябе народамі, заявлялі пра сваё існаванне. І вось Ластоўскі на пустым месцы фармаваў ідэалогію беларускага народа, беларускага адраджэння. Яго кароткая гісторыя Беларусі перавыдавалася ў 90-е гады на Беларусі. Это значыць, была актуальна да гэтага часу, выйшаўшы ў 1910 годзе. Вось, уявіце, чалавек мае амбіцыі, з'яўляецца патрыётам краіны і можа на новым месцы нешта будаваць. Гэта адчуванне велічнасці сваёй справы. У час першай сусветнай вайны Вацлаў Ластоўскі застаўся ў Вільні. Ён рэдагаваў грамадска-палітычную літаратурную газету «Гоман», кіраваў беларускім выдавецкім таварыствам, ініцыяваў выданне школьных падручнікаў і сам удзельнічаў у іх напісанні. У снежні 1919 года Вацлаў Ластоўскі ачоліў Раду міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі. За наступныя некалькі гадоў ён наведаў з дыпламатычнымі місіямі многія краіны Заходняй Еўропы, усюды прадстаўляючы інтарэсы беларусаў, якія пасля Рыжскай дамовы аказаліся расколатымі на дзве часткі і дзве краіны. У 1923 годзе Вацлаў Ластоўскі сыходзіць у адстаўку. Ён пераязджае ў Коўна, дзе рэдагуе беларускі часопіс «Крывіч». Менавіта тут у Коўна пабачылі свет ягоныя славутыя працы: расійска-крыўскі беларускі слоўнік ды гісторыя беларускай крыўскай кнігі. У апошняй дадзена апісанне манускрыптаў і друкаваных выданняў ад канца 10-га да пачатку 19-га стагоддзя.
У 1927 годе, поверивши у тое, что урад советской Беларуси сапраўды узял курс на беларусизацию, Вацлаў Ластоўскі вернулся на радзіму. Ён працаваў дырэктарам Беларускага дзяржаўнага музея. Пасля займаў пасаду сакратара Беларускай акадэміі навук, атрымаўшы таксама званне акадэміка. Вацлаў Ластоўскі, якога называюць неадменным сакратаром беларускага адраджэння, быў асобою настолькі мадэрнай, што, думаючы пра яго, міжволі згадваеш тытанаў эпохі еўрапейскага рэнесансу. Ластоўскі і палітык, які удзельнічаў у стварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі, ластоўскі гісторык, перу якога належыць першая кароткая гісторыя Беларусі, ластоўскі і філолаг, укладальнік унікальнага расійска-крыўскага беларускага слоўніка, які мы у глухія 70-е гады саматужна памнажалі на ксерокапіявальнай машыне «Эра» і пашыралі сярод полацкай і менскай інтэлігенцыі. Менавіта дзякуючы намаганням Вацлава Ластоўскага была знойдзеная і перавезеная ў Менск нацыянальная святыня беларусаў крыж Ефрасініі Полацкай, створаны ў 12 стагоддзі. Аднак рухавік сталінскіх рэпрэсій ужо набіраў хуткасць. На Беларусі бальшавікі пачалі змаганне з гэтак званымі нацдэмамі. У 1930 годзе Вацлаў Ластоўскі быў арыштаваны і высланы ў Саратаў. Там навуковец і грамадскі дзеяч працаваў загадчыкам аддзела рэдкіх рукапісаў бібліятэкі Саратаўскага універсітэта. Лёс Ластоўскага, можна сказаць, тыповы для лёсаў буйных беларускіх дзеячоў, буйных беларускіх патрыётаў, заслужаных беларускіх дзеячоў. Быў двойчы арыштаваны, у 30-37 годах быў спачатку сасланы, а потым расстраляны па справе Саюзу вызвалення Беларусі, штучна створанага чэкістамі. І вот яшчэ раз скажу, падкрэсліць, сказаць, это лёс, які спасцігнуў многіх беларускіх дзеячоў, патрыётаў, толькі па той простай прычыне, што яны любілі Беларусь і працавалі на гэтую краіну. І вот наша задача, па-першае, пра іх памятаць, а па-другое, зрабіць усё, каб іх сітуацыя не магла паўтарыцца. У 1937 годзе Вацлаў Ластоўскі быў паўторна арыштаваны і 23 студзеня 1938 года расстраляны. Пісьменнік і гісторык, філолаг і літаратуразнаўца, публіцыст і этнограф, грамадскі палітычны дзеяч, патрыёт, выбітны сын сваёй радзімы Вацлаў Ластоўскі. Але для мяне Ластоўскі яшчэ і выдатны літаратар. Ён аўтар непаўторных, надзеленых магутнай энергетыкай вершаў. Я горад збудаваў. І от нахлынуў ворах многі, ударыў я ў звон трывожный, дзынеў патужна цяжкі спіш. Аднак на клік мой зоўны ніхто ка мне не паспешыў. У горадзе маім такім мацоўным адзін я быў. Можа быць, якраз гэтыя роспачныя радкі гучалі ў свядомасці Ластоўскага, калі кат у форме НКВД падымаў свой расстрэльны пісталет.